Вы глядзіце і слухаеце канал Свабода Прэміум. З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. Што адбылося з Беларуссю ў 2020 годзе і што адбываецца цяпер? Ці можна знайсці ў беларускіх падзеях нешта пазітыўнае, нешта з таго, што выклікае аптымізм, нягледзячы на рэпрэсіі і максімальнае закручванне гаек? Пра гэта мы сёння пагаворым з палітычным каментатарам, галоўным рэдактарам часопісу «Архэ» Валером Булгаковым. Добрый дзень, Валер. Дзень добры, Сергей. Існуе шмат варыянтаў назвы падзеяў мінулага лета ў Беларусі. Нехта называе гэта рэвалюцыяй, нехта паўстаннем, нехта кажа пра фармаванне ці дафармаванне беларускай нацыі. Дык што, на вашу думку, адбылося ў Беларусі з беларусамі ў 2020 годзе? Якая ваша версія адказу на гэтае пытанне? Ёсць яшчэ чацвёртая версія назвы. І пра яе, напэўна, трэба згадаць, пачаўшы адказ. Гэта афіцыёзная трактоўка, а менавіта спроба дзяржаўнага перавароту. І як адна з версій таго, што адбылося, яна, на мой погляд, мае права на існаванне і права на абгаварэнне. Пачну гэтую тэму таксама з таго, што, на мой погляд, не з'яўляецца правільным адказам. А менавіта разважанне ці меркаванне, што такім чынам фармуецца нацыя ці дафармоўваецца нацыя. Чаму? Бо акурат леташнія падзеі, рэвалюцыйныя падзеі ці паўстанцкія падзеі, ці падзеі, звязаныя з дзяржпераваротам, як хто хоча, хай так і называе, яны паказалі вельмі вялікую рознасць пазіцый палітычных, вельмі вялікі роскід ідэалаў, арыенціраў будучыні, да якой мусіць імкнуцца свабодная незалежная Беларусь. Так, калі, напрыклад, гаворка заходзіць пра нацыянальную нейкую спецыфіку, нацыянальны фактар, згадваюць дамінаванне бел-чырвона-белых сцягоў і аўтэнтычнай беларускай сімволікі, звязанай з гербам пагоня. Але, на маю думку, гэта вельмі мала, каб казаць, што адбылася, ведаеце, на нашых вачах маштабная нацыянальная рэвалюцыя ці ўздым, ці, як вы ўжо сказалі, проста кажучы, працэс, які звязаны менавіта з нацыянальным развіццём. Беларусы, як увайшлі у перыяд лукашэнкаўскага кіравання, так і выходзяць з яго вельмі з неаднастайнымі, вельмі адрознымі поглядамі на ролю, напрыклад, беларускай мовы у жыцці беларускага грамадства, пра ролю геапалітычных арыентацый. Гэта ўжо стала як бы збітым штампам, але я на всякі выпадак нагадаю, што гэтыя падзеі, в адрозненне ад украінскіх 14-го года, адбываліся ўвогуле без выразнага геапалітычнага паслання. І гэта, на думку беларускіх і замежных каментатараў, з'яўляецца важным элементам ці важнай адзнакай згаданых падзеяў. Менавіта, што калі украінцы ў 14-м годзе ўвогуле выйшлі на пратэсты і зрынулі рэжым Януковіча, бо той у нейкі момант фактычна па камандзе з Масквы прыпыніў еўрапейскую інтэграцыю, то летась у Беларусі такога адназначнага геапалітычнага паслання не было. То калі мы кажам пра нацыю, выходзіць, што нацыя нейкая вельмі аморфная, не дэкансалідаваная нацыянальнай мовай, нейкай палітычнай праграмай, звязанай менавіта з цывілізацыйным выбарам, а нацыя, якая жыве папросту цалкам сканцэнтраваная на тым, каб зрынуць Лукашэнку. Таму ці гэта нацыя, ці гэта проста пратэсныя групы, ці гэта частка беларускага грамадства, якая па розных прычынах незадаволена лукашэнкаўскім кіраваннем. Пытанне адкрытае, і мой адказ на гэтае пытанне хутчэй спецыфічна негатыўны. Гэта значыць, безумоўна, пэўныя нацыянальныя працэсы
адбываліся, але беларусы у леташніх падзеях 2020 года не паўсталі маналітнай кансалідаванай нацыі, якая мае агульную візію гісторыі, агульную палітычную праграму і кансалідаваная на падставе мовы і культуры. Такія нацыі, якія мы ведаем, напрыклад, з прыкладаў Прыбалтыкі ці ўсходняй цэнтральнай Еўропы, згадаем палякаў там ці некага яшчэ. І гэта, ведаеце, тая спадчына ці тая рэальнасць, з якою давядзецца лічыцца і давядзецца нейкім чынам асэнсоўваць яе. Што тычыцца яшчэ варыянтаў рэвалюцыі ці паўстання, я б сказаў бы, ну, ведаеце, на мой погляд, гэта вельмі такія моцныя фармулёўкі, бо і паўстанне, і рэвалюцыя прадугледжваюць элементы ўзброенай барацьбы, гвалтоўнага супраціву, а пры ўсім пры тым нейкага надзвычайнага гвалту з боку пратэстоўцаў мы не побачили. Гвалт, усеобсяжный гвалт был хутчэй по боку так званых праваахоўных органаў і людзей, якія прымаюць рашэння ў рамках лукашэнкаўскага режима. Таму хутчэй мой адказ летась мы бачылі вялікі ўзровень грамадзянскай кансалідацыі тых грамадскіх груп Беларусі, якія не задаволены лукашэнкаўскім кіраваннем, якія, і што з'яўляецца момантам унікальным, здолелі дабіцца і вывесці на вуліцы масы людзей, фактычна сотні тысяч, калі не мільёны беларусаў удзельнічалі так ці іначай у пратэсных актыўнасцях, не толькі офлайн, а таксама онлайн, але якія пры гэтым не ставілі сабе мэты ператварыцца ў так званую узброеную апазіцыю, узяць зброю, каб менавіта гвалтоўным шляхам дамагчыся змены ўлады. І гэта пытанне ввогуле адкрытае, ці гэта людзі не захацелі, ці гэта лідары не захацелі, ці папросту нейкая кан'юнктура не склалася. Власне кажучы, у мяне таксама няма адназначнага адказу на гэта пытанне. Але фактам ёсць, што гэта быў перадусім мірны супраціў, нягледзячы на спробы дэманізацыі гэтага супраціву ў дзяржаўнай прапагандзе, ў дзяржаўных СМІ. Вось, гэта быў досыць масавы супраціў, але гэта быў, ну, я б сказал бы, больше грамадзянскі, чым нацыянальна афарбаваны патрыятызм. Я пры гэтым не прымаю спекуляцыі, што, маўляў, Беларусі склалася нейкая там унікальная грамадзянская нацыя, што звычайная этнакультурная павестка, яна ўжо папросту архаічная і не надаецца да, власна кажучы, бягучага моманту. По розных причын, не хочу тут на іх заглубляцца, але, по-моему, гэта спекуляцыя, якая нікуды не вядзе. І ўсё гэта адбывалася, калі мы побачылі папросту агромністую ролю і значэнне онлайн-актывізму новых электронных СМІ. Мы побачылі нездольнасць дзяржаўнай прапагандысцкай машыны своечасова рэагаваць на выклікі. Мы побачылі негатоўнасць кіруючай клясы да тых падзеяў, якія разгарнуліся неўзабаве. Такім чынам, паводле вас, гэта быў кансалідаваны, салідарны грамадзянскі пратэст. Я так зразумеў ваш адказ, ваш варыянт адказу. Можна сказаць? Я не хочу, ведаеце, ужываць гэтых папросту такіх, ну, я б сказал бы, публіцыстычных этыкетак, такіх фармулёвак, я б сказал бы, з такім патэтычным яшчэ гучаннем, як, сапраўды, рэвалюцыя ці паўстанне. Яно добрае для публіцыстыкі, але для, ведаеце, аналітычнага апарату гэта мала што дае. Ці можа быць паўстанне ў фармаце онлайн-актыўнасці? Ну, калі і можа быць, то гэта феномен папросту, які яшчэ не апісаны, не асэнсаваны, то гэта феномен папросту апошніх дзён. Гісторыя пра такія паўстанні мала ведае. А менавіта, па-мойму, больш людзей былі заангажаваныя в онлайн-актыўнасці, чым в офлайн-актыўнасці, прынамсі, калі браць падзеі пасля жніўня-верасня 2020 года. І цяпер гэты стан працягваецца, калі, нягледзячы на ўсе рэпрэсіі, незалежныя СМІ і незалежныя
наприклад, там телеграм-канали отримають вельми високі аудиторії, які значно перезаходять аудиторії на початку подій. Нагадаю, що, наприклад, на початку 2020 року аудиторія телеграм-каналу «Наша Ньюс» складала 7-10 тисяч підписчиків, а у пікові моменти протестів вона сіганула до 100-120, тепер упала до 90, ось ровно це несупоставні лічби. Ну, є ще більш такі вирази, ну, нечто подобне зі свободою, але, скажімо, саме выразны, конечно, поспех, это поспех блогера Степана Путилы, які так само пережив зорні часи, став фактично самим уплывовым телеграм-блогером, але після гэтых падзеяў, ну, якби, колькасць яго подписчиков зменшилася, але зменшилася там не в десятки разів, а всього в некалькі разів. Наступне питання такое: а што адбываецца цяпер? Ці можна сказаць, што рэжым перамог канчаткова? Бо калі адкрыць незалежны сегмент беларускай медыяпрасторы, то там можна ўбачыць шмат аптымістычных прагнозаў. Шмат пішуць пра тое, што рэжым у Беларусі дажывае апошнія дні і месяцы. А як лічыце вы? Такім чынам адразу два пытанні. Ці перамог рэжым канчаткова і колькі ён яшчэ пратрымаецца? Ну, у мяне, ведаеце, тут две навіны. Одна кепская, другая добрая, скажем. Пачну, напэўна, з добрай, што падзеі засведчылі агромністую ўнутраную нестабільнасць гэтага рэжыму. І падзеі з усёй відавочнасцю давялі, што гэтыя прапагандысцкія байкі, што гэты рэжым маналітны, вечны, непарушны, несакрушальны, то гэта папросту звычайная прапагандысцкая балбатня. У нейкі момант такое адчуванне, гэты рэжым вісеў проста на галаску, і толькі рашучыя волевыя захады яго лідара Александра Лукашэнкі дазволілі нейкім чынам выбрацца з таго папросту тупіка, ці ў гэтага становішча, у якім гэты рэжым апынуўся. І гэта паказвае, ну, власна кажучы, ўразлівасць падобнага кшталту рэжымаў, што у рэжыма, як выявілася, не было неэфектыўных СМІ, неэфектыўных спецслужб, неэфектыўных, напрыклад, метадаў нейтралізацыі тых шырокамаштабных пратэстаў, якія Беларусь скаланули у гэты час. Рэжым быў фактычна не гатовы, і гэта не нейкі такі адзінкавы, ведаеце, часовы стан. Власна кажучы, гэта заканамерны вынік эвалюцыі гэтага рэжыму, закономерны вынік знішчэння палітычнай канкурэнцыі, увогуле папросту адмовы ад эфектыўнай кадравай палітыкі на угоду, на карысць меркаваннем лаяльнасці. Ну і, ведаеце, прочае, там іншыя акалічнасці, пра якія тут не хочу гаварыць. З другого боку, я абсолютно не падзяляю такія ура-патрыятычныя ацэнкі, што гэты рэжым там кожны тыдзень, кожны месяц можа быць апошні. Власна кажучы, нішто не паказвае, што ён цяпер знаходзіцца у глыбокім нокауце. Так, гэты рэжым перажыў нокдаун, але, власна кажучы, гэта не выглядае цяпер нейкім смяротным такім ударам. Ён, яшчэ раз паўтаруся, вельмі ўнутрана нестабільны. Лукашенко за 26 гадоў свайго скіравання не здолеў стварыць нейкіх стабільных палітычных інстытутаў, якія могуць амартызоўваць палітычныя удары, якія могуць у разе патрэбы, власна кажучы, быць альтэрнатыўнымі цэнтрамі улады і прыняцця рашэння. Власна кажучы, гэта акурат ягоная персаналісцкая мадэль кіравання, і яна в вялікай ступені выявіла сваю вельмі абмежаваную дзеяздольнасць. Але прайшоўшы праз гэтае гарніла такіх беспрэцэдэнтных, нечуваных узрушэнняў, рэжым цяпер перайшоў да моманту ці да часу, калі ягоных рэсурсаў, ягоных тактычных дзеянняў, у прынцыпе, дастаткова, каб забяспечваць гэтую яўную вонкавую стабільнасць. Таму я мяркую, што рэсурсы гэтага рэжыму далёка не вычарпаныя, што, прынамсі, да наступных прэзідэнцкіх выбараў не праглядаецца акна магчымасці для тых працэсаў, якія мы пабачылі летам, восенню мінулага года, што гэтага рэжыму, іначе кажучы, хопіць магчымасцяў, рэсурсаў здушыць пратэсты, але з другого боку цаной гэтага ўсяго будзе далейшая палітычная ізаляцыя Беларусі і пагаршэнне эканамічнага стану. Власна кажучы, Беларусь ператвараецца ў свайго роду такую абложаную крэпасць, якая з усіх бакоў
абкружаная ворагам. І калі раней там звычайна говорили там про Польшу, Літву, ці інші європейські країни в якості крыніцаў варожых там сіл, то цяпер фактично з усіх боков Україна варожая для афіцыйнай улады, Росія, там дзе ёсць Газпром, які нібыта быў адным з верхаводаў, куклаводаў Віктора Бабарэкі, таксама вельмі дваістую ролю выконвае. Карацей кажучы, выглядае, што тактычны рэжым перамог, але гэта па-за сумневам пірава перамога. Цяпер адбываецца абвастрэнне становішча на украінска-расейскай мяжы. Расія, як вядома, сягнула туды тысячы вайскоўцаў. У свеце апасаюцца пачатку новай вайны. Гэта адцягвае ўвагу міжнароднай супольнасці ад Беларусі. Ці можна, на вашу думку, лічыць, што гэта аперацыя прыкрыцця і адцягвання ўвагі свету ад далейшага збліжэння Расіі і Беларусі? І ці адбудзецца, на вашу думку, раней ці пазней паглынанне Беларусі Расіяй? Ой, ну гэта цяжкое пытанне. З аднаго боку, Расія бярэ на ўзбраенне палітыку неімперыялізма, палітыку збірання зямель, палітыку, калі тэрытарыяльнае нарошчванне расійскай дзяржавы ўспрымаецца як геапалітычны трыумф, як свайго роду аднаўленне гістарычнай справядлівасці. Таму, напрыклад, невыпадковыя заявы цяперашняга памочніка Пуціна, былога міністра культуры России Мядынскага, что там Россия свои исконные спрадвечные российские земли отдавала Казахстану, Украине, нават Беларуси. Гэты сам стыль мыслення, які вельмі абсурдны, бо у складзе России не было ніякіх, напрыклад, беларускіх земляў до конца 18 стагоддзя, і, адпаведна, ніякіх гістарычных правоў на гэтыя землі яна не мела. Ён паказвае моцную прывязанасць расійскіх палітычных элітаў да гэтага неімперскага, некаланіяльнага стылю мыслення. Ці будзе Беларусь наступнай пасля Крыму? Пытанне адкрытае, адказ на гэтае пытанне і Донбасу залежыць ад усіх нас, ведаеце. Власна кажучы, магчыма будзе, калі беларусы не будуць гэтаму супраціўляцца. І даклада не будзе, калі беларусы масава кансалідуюцца перад гэтай пагрозай на падставе, як гэта банальна не гучыць, нацыянальных каштоўнасцяў еўрапейскага выбару. Я не думаю, што ёсць сур'ёзныя іншыя альтэрнатывы. Беларускі рэжым, ён асабліва, ведаеце, сапраўды тут цяпер не з'яўляецца уплывовым гульцом, бо тактычна ён можа працаваць і за, і на карысць, і супраць гэтым амбіцыям, гэтым планам, калі яны сапраўды ёсць. Бо з аднаго боку эканамічная залежнасць Беларусі ад Расіі бязмежная, з другого боку мэтай рэжыму улады Александра Лукашэнкі не ёсць цяпер уз'яднання Беларусі і Расіі, ёсць працягванне гэтай улады як мага даўжэйшы тэрмін, і таксама перадача, кантраляваная перадача улады ад Лукашэнкі таму наступніку, якога Лукашэнка выбера. І тут в гэтым сэнсе ёсць пэўная супярэчнасць паміж інтарэсамі Расіі і лукашэнкаўскага рэжыму. Бо стратэгічнай мэтай Пуціна, як выглядае, з'яўляецца сітуацыя, калі беларускія ўлады будуць непасрэдна прызначацца з Масквы, нават калі Беларусь захавае сваю нацыянальную незалежнасць. А стратэгічнай мэтай лукашэнкаўскага рэжыму з'яўляецца ўсё ж такі такая сітуацыя, калі рашэнне пра транзіт улады прымаецца у Менску, але прымаецца не на грунце ўсенароднага самавыяўлення і власна кажучы, волевыяўлення, а прымаецца вузкім колам, якое так ці інакш фармуецца пры дапамозе Лукашэнкі ці ягоных найбліжэйшых сваякоў, ці найбліжэйшых паплечнікаў па гэтай уладзе. Што тычыцца першай часткі пытання, мне здаецца, гэта вельмі складаныя геапалітычныя схемы, звязаныя з тым, што цяпер адбываецца эскалацыя расійска-украінскіх адносін, каб, ведаеце, перацягнуць увагу з Беларусі. Па-мойму, всякое можа быць, ведаеце. Тут я не маю прамога тэлефона ў Крэмль, там, ці прамога тэлефона ў офіс прэзідэнта Зеленскага, таму я просто магу выказваць сваё прыватнае меркаванне. Власна кажучы, мне здаецца, гэты сцэнарый неверагодны.
бо ён бы меў сэнс, калі б на фоне гэтай эскалацыі адбываліся нейкія радыкальныя палітычныя акцыі, звязаныя з папаглынаннем Беларусі России. Ничего такого, скажем, таким ярко выраженным, концентрированном выгляде мы не бачим. Так, посол Семашко знову заговорил про дорожные карты, але ягоныя заявы пазбаўленыя канкрэтыкі. Больш за тое, некаторыя факты найноўшай палітычнай гісторыі Беларусі паказваюць, што ізноў пачаліся сур'ёзныя цёркі церці паміж Лукашэнкам і Пуцінам. Тэма канстытуцыйнай рэформы, якую ўсё ж такі хутчэй за ўсё педаліраваў Крэмль, яна канчаткова знята з павесткі дня менавіта як нейкая беларуска-расійская тэма, і беларускі рэжым спрабуе проста яе прыватызаваць, накласці, так скажем, табу на любыя варыянты гэтай рэформы, якія падхіляліся ад прынятых і зацверджаных Александром Лукашэнкам. Гэта першая справа. Па-другое, Расія як увязвала, так і увязвае любыя сур'ёзныя способы падтрымкі Беларусі, як эканамічнай, так і палітычнай, з набыццём пэўных геапалітычных дывідэнтаў, на паводу пэўных уцечак інфармацыі. Гаворка ізноў ідзе пра размяшчэнне вайсковых расійскіх баз, там папросту пра шчыльнейшую вайсковую супрацу паміж Беларусю і Расіяй. Гэтага ўсяго мы не бачым, альбо бачым тыя формы, якія пакуль што не нясуць, на думку пэўных назіраннікаў, стратэгічнай пагрозы беларускай незалежнасці. Яшчэ раз паўтаруся, для Беларусі, на маю думку, як бы ёсць дзве асноўныя пагрозы для нацыянальнай незалежнасці. Гэта нестабільнасць існуючага рэжыму, непрадказальнасць вовле тых палітычных рашэнняў, якія прымаюцца афіцыйным Мінскам, бо, возьміце Польшу, яшчэ ў чэрвені мінулага году польскі міністэрства замежных спраў называла сваіх беларускіх калег партнерамі, а цяпер папросту мы бачым найглыбейшую эскалацыю абвастрэння ўзаемных адносін за, напэўна, 10-20 гадоў. Все радыкальна памянялася. Другого боку, гэта дэканцалізацыя беларускага грамадства. У Беларусі дагэтуль існуюць вялікія групы насельніцтва, якія не гатовыя плаціць вялікую цану за беларускую незалежнасць. А мы цяпер падыходзім до такого этапу ў гістарычным развіцці дзяржавы і нацыі, калі за незалежнасць трэба плаціць, не толькі зарабляць на ёй, не толькі атрымліваць нейкую выгаду, але і плаціць, каб яна была, каб яна утрымалася для нас і для нашых дзяцей. І нарэшце пытанне пра пазітыў. Ці можна знайсці ў беларускіх падзеях нешта пазітыўнае, нешта з таго, што выклікае аптымізм, нягледзячы на рэпрэсіі і максімальнае закручванне гаек? Як вы лічыце? Найперш, што лукашэнкаўскі рэжым пахіснуўся. І тым самым абрынулася вся ягоная міфалогія, якую ён надхаджаў доўгія гады. Пахіснуўся ён тым ліку дзякуючы таму, што не толькі інфармацыйная палітыка гэтага рэжыму выявілася нефункцыянальнай, неэфектыўнай, але нават у пэўнай ступені гістарычная палітыка, што тое, што беларусы выйшлі пад чорна-белымі сцягамі, якія вялікі час шальмаваліся беларускімі ўладамі як сімвал калабарацыянізму, паказвае, што шырокія грамадзянскія масы не вераць базавым міфам, базавым міфалагемам дзяржаўнай ідэалагічнай машыны. І гэта новая сітуацыя, такога не было, напрыклад, 20-25 гадоў таму назад, як мне здаецца. Сапраўды, як сведчыць незалежная сацыялогія, падчас першага лукашэнкаўскага рэферэндума 95-го году найбольш такім пратэсным было галасаванне па пункце дзяржаўнай сімволікі, аб дзяржаўнай сімволіцы, але і яно папросту паказала, што там прыкладна 70-75% тых, хто взяў удзел у галасаванні, выступіла за яе замену. Там, в залежнасці, сітуацыя па іншых
позициях была еще больше провальной, проигрышной для, национально-демократичных сил. Я думаю, что будь таки сапраўды референдум завтра, и как же голосы им подличивались свободно, то мы побачили фактично ситуацию половина на половину, может быть, нават некую перевагу. Я не хочу сказать, что чорно-белы сцяг стал здобытком кожнага беларуса, але принамсі у великих городских агломерациях сярод палітычна актыўнага насельніцтва, безумоўна, адбылася вялікая змена ў свядомасці. І гэта наш здабытак. Менавіта Беларусь пад чорна-белым сцягам была яўленая ўсяму свету, і увесь свет, я думаю, што будзе цяпер трымаць у сваёй свядомасці менавіта гэтую выяву, гэты імідж, гэтую карціну. Яна ўжо назаўсёды. Таксама мы побачили беспрецедентный масштаб. Власне кажучи, коли ранее оппозиційні групи представлялися режимом як явно маргінальні, такі, видається, зборище городських вар'ятів, ніяких неадекватів, то яким місце, як там Лукашенко неколи казав, в бомжатниках, то цяпер мы побачили, что под чорно-белыми сцягами выходит адукаванае насельніцтва, прыгожыя маладыя людзі, не толькі маладыя. Карацей кажучы, мы побачили абсолютно беспрецедентны, унікальны размах руху, і ніхто, нават самыя смелыя назіральнікі, на пачатку 20-го года не думалі, што дэмакратычны рух можа набыць такія формы. Гэта сапраўды здабытак мінулага году. Але за гэта ўсё трэба плаціць, і падзеі, якія цяпер надыходзяць, я б, ведаеце, параўнаў бы з падзеямі ў Расіі, ў расійскай імперыі пасля рэвалюцыі 1905-1907 гадоў. Акурат тады, пасля здушэння гэтых рэвалюцыйных памкненняў, наступіў перыяд рэакцыі, наступіў перыяд разгулу чорнасоценства, пагромаў, здушэння грамадзянскай палітычнай актыўнасці. І Беларусь, власне кажучи, нагадує певній ступені, наша ситуація тепер нагадує, напевно, ту ситуацію, яка була більше 100 років тому назад у Російській імперії. Але тут я хочу пригадати радки нашого славутого класика Максима Богдановича, що цей рух уже не разбить, не спинить, не стримать, то, что, видите, вышло на яву, то, что представлено громадством нацыі і чалавецтва, як бы гэта не патэтычна гучала, гэта ўжо папросту, сапраўды, гэты рух немагчыма загнаць у рамкі нейкіх вот такіх бомжатнікаў, у рамкі нейкіх маргінальных прастораў. Гэты рух ўжо свядомы таго, што ён рух масавы, ён рух шырокай грамадскай падтрымкі. Таму, безумоўна, нейкія вокны магчымасцяў для змену рэжыму з'явяцца, і гэта будзе як бы не за гарамі, але я тут не падзяляю, можа быць, такіх надзвычай аптымістычных ацэнак, што Беларусь як бы адразу перайдзе да дэмакратыі, што Беларусь стане як бы паўнавартым членам еўрапейскай сям'і нацый. Не, але мяркую, што кожны згодзіцца з тым, што перыяд кіравання Александра Лукашэнкі проста будзе яўлены як такой кшталту, як бы, так скажем, антракт у гістарычнай драме беларускага народа. Фактычна выкінутыя гады, калі не адбывалася ніякае развіцця, калі ва ўгоду эканамічнай стабільнасці і стабільнасці палітычнага рэжыму адбывалася глыбокая замарозка палітычнага і сацыяльнага і культурніцкага поля. І, безумоўна, плады гэтых негатыўных з'яваў мы будзем пажынаць яшчэ вельмі доўгі час. Дзякуй, Валер. На сувязі ў Менску быў палітычны каментатар, галоўны рэдактар часопісу «Архе» Валер Булгакаў. У Празе на канале «Свабода Прэміум» для вас працаваў Сергей Абламейка. Падпішыцеся на нас, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. Дзякуй. Всяго доброго, до побачення. Всяго доброго. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.